Тут, под гэтай зямлёй, спачувае боль беларускага народу. Тысячы абарваных жыццяў, тысячы разбураных лёсаў. І пахаваныя тыя, хто быў голасам беларускай душы. Ноч 29 по 30 кастрычніка 1937 года стала бяздоннай, чорнай ранай для беларускай культуры. Ноч, калі замоклі галасы, якія спявалі пра Беларусь, пра нашу мову, пра нашае права быць. 100 гадоў таму на Беларусі было цікава жыць. Мы атрымалі сваю дзяржаву. Так, краіна стала часткай новай сацыялістычнай імперыі, але ёсць самакіраванне, дакладныя межы, свая эканоміка і навука, свая культура і свая мова. Панавала атмасфера братэрства, новых магчымасцяў і свята. Стары свет быў разбураны, будавалася новая краіна. У гэты час з'яўляюцца літаратурныя суполкі, маладняк, узвышша, полымя. У іх ёсць аднайменныя часопісы, дзе друкуюцца Купала, Колас, Чарот, Дудар, Кляшторны і іншыя. Народнай мове выходзяць газеты. Савецкая Беларусь тады яна называлася рабочай, Чырвоная змена, Звязда. Праз іх нумары ладзяцца дыскусіі і спрэчкі аб мове, гісторыі, будучыні краіны. Пісьменнікі становяцца журналістамі, а журналісты творцамі нацыянальнай ідэі. Пачынае працу кінастудыя Белдзяржкіно, здымаюць лясную быль. Першы беларускі мастацкі фільм па аповесці Міхася Чарота. Простыя людзі ўпершыню бачаць сябе на экране. Падобна адбываецца і ў музыцы, і ў мастацтве. Ствараецца інбелкульт сучаснай акадэміі навук. У школах навучанне ідзе на беларускай мове. Тыя, хто з'ехаў на захад у часы рэвалюцыі і наступных войнаў, хочуць вярнуцца дадому. Некаторыя гэта робяць, і казка не скончылася хэпі-эндам, казка скончылася курапатамі. Наступаюць 30-е гады. Час тэрору, час ахвяр, час жаху. Адраджэнне свята ператварыліся ў рэакцыю катавання. Выбітных дзеячоў культуры, навукі, чыноўнікаў затрымлівалі і абвінавачвалі ў шпіянажы, контррэвалюцыйнай дзейнасці, нацыяналізме. Арыштоўваюць таленавітых, актыўных, тых, хто любіць радзіму, абараняе мову, стварае культуру. На допытах ламалі волю, выбівалі прызнанні, прымушалі адмаўляцца ад усяго роднага. Наступіў чорны час Беларусі. В начах па Менску ездзілі варанкі. Кватэры ўламліваліся следчыя, маглі затрымаць кожнага. У жудасную ноч 29 на 30 кастрычніка 1937 года в Менску адбываецца апагей сталінскага тэрору. У падвалах МКУС расстраляны больш за 100 паэтаў, пісьменнікаў, навукоўцаў, перакладчыкаў, тых, хто быў голасам беларускай душы. Забівалі і да гэтай ночы, і пасля. Віной людзей стала тое, што яны проста любілі Беларусь. Дакладная колькасць ахвяр рэпрэсій таго часу і сёння невядома. Міхась Чарот, Валер Маракоў, Владзімір Дубоў, Тодар Кляшторны, Ізі Харак, Юрка Лявонны, Платон Галаваш, Міхай Зарэцкі і многія іншыя. Іх імёны і творчасць на доўгія гады былі выкраслены з нашай спадчыны, але яны вярнуліся. І зноў пяюць пра тое, што Беларусь будзе заўжды, што гэта наша родная зямля, што тут прыгожа жыць і што беларусы вытрываюць усё. Курапаты – гэта не проста месца, дзе пахаваны ў невядомых магілах лепшыя людзі Беларусі таго часу. Гэта месца памяці і надзеі.